Свінец можна пераўтварыць у золата. У адронным калайдары навукоўцы разагналі часткі свінца амаль на хуткасць святла і атрымалі сапраўднае золата, то бок ажыццявілі даўнюю мару алхімікаў сярэднявечча. Алхімікаў заўжды традыцыйна называлі махлярамі, але тут апыняецца, што іхняя галоўная ідэя трансмутацыя, то бок магчымасць зрабіць з аднаго метала нейкі іншы метал, яна праўдзівая. І гэта не першы раз, калі алхімікі былі правыя. Напрыклад, бацька сучаснай хіміі навуковай Роберт Бойль быў практыкуючым алхімікам. Або з нечага больш блізкага вядомы ў Рэчы Паспалітай 17 стагоддзя алхімік Міхал Сендзівуй, які жыў у Кракаве. Ён знайшоў, што паветра складаецца з некалькіх газаў і выдзеліў кісларод як асобны газ. І ўвогуле сярэднявечныя алхімікі і алхімікі Рэнесанса, яны ўсё гэта інтэрпрэтавалі не толькі як гульні ў тое, каб паспрабаваць зрабіць золата. Яны лічылі, што гэта таксама пэўная сімволіка і адлюстраванне духоўнага росту чалавека. І таму яны лічылі, што вось гэтае пераўтварэнне нечага такога простага, як свінец, у золата, гэта менавіта сімвал такога росту чалавека, што з такога нешляхетнага металу яны робяць найбольш шляхетны метал, які існуе. Таму алхімія гэта не нейкая старая форма ашуканства. Гэта старажытная спроба зразумець матэрыяльны свет. Таму побач у алхіміі вы бачыце вынахад пораха ці уксуса, ці такія рэчы, як трансмутацыя, якія пацвярджае афіцыйная навука праз стагоддзі. А побач з гэтым святам навукі вы бачыце спробы стварыць гамункула, то бок ажывіць мужское насенне, зачыненае ў банцы, каб яно стала маленькім чалавечкам.